Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы, і сёння, як кожную пятніцу, сустракаемся у нашай студыі разам з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, які вядзе перадачу «Кодекс кананічнага права». Узгадаю толькі, што гэта перадача ідзе ў прамым эфіры, гэта азначае, што кожны з вас мае магчымасць патэлефанаваць да нас альбо напісаць таксама, задаючы свае пытанні, альбо, быць можа, нейкім чынам свае прапановы, альбо таксама свае заўвагі. Похвалёны Езус Христос. Вітаю шчыра, хацеў бы толькі ўзгадаць, што мы зараз разглядаем такі сакрамент, як споведь. Мы ўжо некалькі перадач мелі на гэтую тэму, і вось цяпер хацеў бы, каб вы ўзгадалі менавіта тое, аб чым мы казалі, то значы аб месцы споведзі, аб часе споведзі і таксама аб распарадчыку, хто вось гэты сакрамент удзяляе. Так сапраўды мы ўжо казалі на гэтыя тэмы. Ногу спачатку казалі, што такое сакрамент споведзі, што такое сакрамент пакаяння. Казалі аб тым, што гэта адпушчэнне грахоў менавіта пасля хросту. Чаму гэта падкрэсліваю? Таму што літаральна у адной з парафій, мінскіх парафій, нейкі час таму назад была сітуацыя, калі адзін ксёндз-пробашч паспавядаў чалавека перад хростам. Арыгінальна. Так, рыхтуючы чалавека да хросту, і вось... А ці ввогуле гэта вось дзейнае? Абсалютна не. Понятно, што сакрамент хросту — это першы сакрамент, які змывае ўсе грахі. Таксама грэх першародны, як і грахі ўчынковыя. Вось таму абсалютна гэта, па-перше, сакрамент несапраўдны, ну а па-другое, ён не мае ніякага сэнсу. Як кажаў адзін душпастыр, душпастэрска, можа, і трэба чалавека паспавядаць, но але сакраменты дзейнічаюць зусім інакш. Поэтому, напэўна, чалавека трэба павучыць аб споведзі, напэўна, чалавека трэба павучыць аб жалю за грахі, ну але перад хростам не можа быць ніякай першай споведзі. Это абсалютна ясна, зразумела, я думаю, павінна быць, і пытання тут ніякіх не можа ўзнікаць. Вось мы казалі, што у касцёле ўжо ад 6 стагоддзя існуе практыка споведзі, так званая індывідуальная альбо вушная споведь, калі пенітэнт сам на сам у размове, скажем, са спаведніком вызнае яму свае грахі, і спавяднік індывідуальна іх адпускае. Таксама казалі аб тым, што ёсць выключэнні пэўныя з гэтага правіла, але гэта, паўтараю, толькі выключэнне. Тады, калі публічнае павінна быць. Так, але это выключэнне, і, напэўна, у мяне ў жыцці такого ні разу не здарылася, і, спадзяюся, можа, не здарыцца, не дай Божа. І таксама я думаю, што мала у якога святара здарыцца такая сітуацыя публічнага адпушчэння грахоў, таксама і вернікі публічна таксама удзельнічалі у такім акце. Вось, таксама узгадалі час і месца споведзі, сказалі, што спавядацца можна заўсёды па сутнасці. Такім, зноў-такі, выключэннем, напэўна, павінен быць Вялікая Пятніца, Вялікая Субота, калі не цэлебруюцца ніякія сакраменты ў касцёле. І калі не пагражае... Так. І калі не пагражае смерць. Так, канешне, калі не пагражае небяспека смерці, бо у небяспецы смерці агульнае правіла ў касцёле можна ўсё. Так, конечно. Для збаўлення душы. Для збаўлення душы, конечно, можна ўсё. Вось. І таксама месца, напэўна, у звычайных умовах гэта павінен быць касцёл, месца ў касцёле, і права нават, мы казалі, абавязвае, каб у касцёле было месца, выдзеленае месца з краткамі, каб сапраўды захаваўся гэты момант ананімнасці. Ананімнасці сапраўды, як цёмна, як ёсць краткі, сапраўды чалавек шопатам гаворыць, распазнаць, хто гэта, амаль што немагчыма. Вось. Таксама і пачалі мінулы раз казаць аб распарадчыку таямніцы сакраменту споведзі, сказалі аб тым, што аднаго святарскага пасвячэння для сапраўднасці споведзі мала. Недастаткова, да. То есть таму заўсёды ардынары месца альбо інкардынацыі святара, альбо сталага месца пражывання заўсёды такое паўнамоцтва на споведь, дазвол на споведь. Кажу, у звычайных умовах біскуп заўсёды дае,
Але святар таксама чалавек могуць здарыцца розныя рэчы. Сёння пра іх будзем казаць, калі гэты дазвол просто трэба, скажем так, адклікаць. Таму што... А вось мы не казалі аб гэтым, а мне так узгадалася, а на моцы самого закону, вось, самого права, у якім моманце святар можа згубіць гэты дазвол? Так, як і звычайна, калі святар, перадусім, калі ён пападае ў пэўныя пакаранні, якія аўтаматычна яго пазбаўляюць магчымасці ажыццяўляць уладу пасвячэння, уладу кіравання. То есть, напрыклад, стандартная сітуацыя, калі святар нават толькі па-беларуску гаворачы, імкнуўся заключыць сакрамент сужэнства. Напрыклад, з моцы самога ўчынку. З моцы самога ўчынку ён падлягае пакаранню суспенсіі лята сентэнцыі, таксама забараняецца ўсякія акты ўлады кіравання, таксама акты ўлады пасвячэння, аўтаматычна анулююцца ўсе дазволы, якія ён меў прывілей і гэтак далей. Таксама, калі святар пападае ў іншае касцёльнае пакаранне, то есть экскамуніка, напрыклад, лята сентэнцыя, пра пакаранне, спадзяюся, мы яшчэ некалі пагаворым, так? То есть, калі ёсць нейкае пакаранне, то есть, кажу, заўсёды гэта сітуацыя надзвычайная. Бо, дзякуй Богу, штодзённа ў практыцы куры пакаранні не здараюцца. Калі яны здараюцца, то вельмі рэдка, вельмі, скажу так, каб у касцеле быць пакараным, згодна з карным правам, трэба вельмі пастарацца. Бо касцёл столькі мае сродкаў яшчэ да таго, каб гэтае пакаранне на чалавека накласці, што чалавек можа памыліцца, можа рознае ў жыцці здарыцца, але калі яго сумленне працуе па-божаму, то ў пакаранне папасці амаль што немагчыма. Але здараюцца ўсякія сітуацыі. Поэтому аўтаматычна з моцы права гэты дазвол анулюецца толькі ў надзвычайных выпадках. І таксама мы казалі аб тым, што на нейкай канкрэтнай тэрыторыі біскуп, напрыклад, можа гэты дазвол, скажам, адмяніць. Я не ведаю, наколькі гэта так, бо я не бачу дакумента, але святары, якія працуюць альбо вучацца ў Рыме, гавораць, што там ёсць практыка дыяцэзіі рымскай, што кожны святар, нават калі ён мае дазвол ад свайго біскупа, на тэрыторыі рымскай дыяцэзіі ён як бы не дзейнічае. Папа павінен яму выдаць. Біскуп Рыма, там, понятно, не сам папа, ардынары месца, там звычайны вікарый для горада Рыма, але ў рымскай куры атрымоўвае адпаведны дакумент, каб мог спавядаць. Напэўна, нешта ў гэтым ёсць, бо ў Рыме вельмі многа святароў з усіх краёў свету, і всякае бывае, каб таксама парадак быў, каб таксама рымская дыяцэзія ведала, хто яе спавядае. Тым больш, што яшчэ справа канфесій шматлікіх. Так, канфесій і абраду, то можа быць вельмі розныя справы. Таму ўсё-такі ў рымскай дыяцэзіі, напэўна, з-за вялікай колькасці святароў такая практыка ёсць. Больш такіх прыкладаў не ведаю ў свеце. Звычайна біскуп задаволены, калі нейкі святар захоча яго паспавядаць. Сапраўды, паверце, споведь для святара гэта, напэўна, адзін з самых цяжкіх абавязкаў. Таму чэргі вялікія не стаяць да споведзі са святароў, каб месца заняць. Поэтому гэта праца нялёгкая, заўсёды трэба чалавека выслухаць, і таму і са свайго боку касцёл таксама клапоціцца аб тым, каб і ў гэтай справе быў пэўны парадак. І далей мы таксама сёння хацелі працягваць размову наконт распарадчыка. І наступнае прадпісанне кодэксу гаворыць, што пры выслухоўванні споведзі святар павінен памятаць аб тым, што спавядаючы, ён выступае адначасова ў ролі суддзі і лекара, а таксама аб тым, што ён пастаўлены Богам быць служкам Божай справядлівасці і разам з тым міласэрнасці, каб клапаціцца аб Божым гонары і аб збаўленні душаў. І спавяднік, як распарадчык касцёла, пры здзяйсненні сакраменту павінен верна прытрымлівацца дактрыны настаўніцкага інстытута касцёла і нормаў, выдадзеных кампетэнтнай уладай. Такое прадпісанне права ў кодэксе ёсць, што яно азначае і чаму я сёння пра яго кажу. Бо так можа паказацца на першы позірк, добра, усе ведаем, які павінен быць спавяднік і што ён павінен рабіць. Некаторыя кажуць, так жартуючы, што перш за ўсё глухі. Гэта самі любяць, так, самі да глухога святара чарга можа быць вельмі доўгая. Але, напэўна, і многія нашы радыёслухачы, напэўна, мы з вами, ксёндз Александр, сустракаліся з рознымі спаведнікамі ў сваім жыцці. Канешне, нягледзячы на тое, што святар распарадчык Божых сакраментаў, ён, перадусім, чалавек. І карыстальнік таксама. Так, і таксама і карыстальнік. Але зараз мы глядзім з перспектывы менавіта распарадчыка. То есть я прыходжу да споведзі і
і там ёсць святар у канфесіянале, які мяне спавядае. Так? І на жаль, у практыцы здараюцца розныя сітуацыі. Людзі адных святароў больш любяць, другіх менш любяць. Вось тут, напэўна, не астатняе месца займае нейкі суб'ектыўны момант. Напэўна, адзін святар можа лепш падабацца, другой можа больш падабацца. Гэта такая справа, там дзяўчаты маладыя святары падабаюцца, бабулькам старэйшыя, ёсць як ёсць. Ось, але таксама часта бывае сітуацыя, людзі ў куры звоняць часамі са скаргамі, часамі з заўвагамі. Вось я была ў споведзі у адным касцёле, ксёндз адпусціў мне грэх, а ў другім не адпусціў мне грэх. Што мне цяпер рабіць? Вось, гэта сітуацыя сапраўды вельмі далікатная. Да? Тут трэба адразу сказаць, што я не магу са святаром пагаварыць на эту тэму. Таму што святара абавязвае таямніца споведзі, мы яшчэ пазней пра гэта трошкі скажам. Да? То есть, калі, напрыклад, нехта звоніць у куры і гаворыць, ксёндз такі-то, не адпусціў мне такі-то грэх. Да? Я не магу таго святара вызваць куру на дыване і сказаць, слухай, чаму ты не адпусціў такі-то грэх, спавядаючы такую-то жанчыну. Так, тут гэта здрада таямніцы споведзі. Быў праблема вялікая. Так, праблема вельмі вялікая. Таму, канешне, заўсёды трэба неяк пытацца з гэтым чалавекам, самім пенітэнтам размаўляць, што здарылася. Бо часта бывае сітуацыя такая, што святар можа некаторыя справы недобра зразумее. Да? Святар, напрыклад, некаторыя справы можа не дачуе, нават таму, што ён глухаваты. Музыка іграла, там арган спеваў хвала на вышынях Богу з усімі інструментамі, нехта спавядаўся, нешта не дачуў. Можа быць такое. Да? І можа быць такая сітуацыя, калі проста чалавек сам трошкі так камбінуе, як бы это сказаць свой грэх, каб бы святар можа не до конца зразумеў. Бо часцей за ўсё няма чаго скрываць, это звязана з 6-й запаведдзю. Запаведзі не чужа ложь. І, канешне, грахі, звязаныя з гэтай запаведдзю, вельмі абшырныя. Да? То есть, калі нехта гаворыць, саграшыў супраць 6-й запаведзі, абманул мужа, напрыклад. Так, абманула мужа. Абманула мужа ці абмануў жонку. Гэта можа быць вельмі па-разнаму трактаванае. Да, наступнае прадпісанне, будзем казаць, паведнік, конечно, павінен быць далікатны, не задаваць, можа, занадта такіх інтымных пытанняў. Але калі чалавек гаворыць грашу супраць 6-й запаведзі, натуральнае пытанне спаведніка, якім чынам. Не таму, што яму вельмі цікава, якім чынам, да? Толькі сапраўды, напрыклад, это грэх, адна справа грэх мастурбацыі, а другая справа нейкія сексуальныя извращення, усё гэта грэх супраць 6-й запаведзі. Сюды і здрада ўваходзіць, сюды даходзяць і гомасексуальныя адносіны, як бы ўся сексуальная сфера жыцця чалавека. Вось таму па аднаму грашу супраць 6-й запаведзі, калі ксёндз сёння 5 гадзін спавядае, і калі яшчэ будзе сядзець... па сутнасці чалавек можа прыйти і сказаць, зграшыў супраць 10 божых запаведзей і пайсці. Часамі так здараецца. Так. Да, поэтому часамі можа з-за сваёй стомленасці не дапытаецца. Зграшыў, то зграшыў. Да? Але калі святар пачне дапытваць, напрыклад, выходзіць, што маладыя людзі жывуць без шлюба. Да? Тады натуральна, што святар не можа гэты грэх адпусціць. Да? То есть, іншымі словамі, можа 5 разоў формулу разграшэння прачытаць, але ад гэтага грэх адпушчаны не будзе, бо не будуць выкананы умовы споведзі. Пра гэта мы яшчэ будзем казаць. Да? Поэтому тут вельмі часта не ад святара залежыць. Тое, што мы нешта так закамуфлируем што-небудзь, это не значит, што нам грэх будзе адпушчаны, не значит, што споведь будзе сапраўдная. Вось тут вельмі важна это памятаць, таму это прадпісанне гаворыць, што спаведнік, як распарадчык касцёла, пры здзейсненні сакраменту павінен верна прытрымлівацца дактрыны настаўніцкага інстытута касцёла і нормаў, выдадзеных кампетэнтнай уладай. Да? То есть, понятно, што святар не можа, напрыклад, падчас споведзі некага намаўляць да граху. Можа так, па-чалавечы часамі гэта людзі любяць што-небудзь падказваць нейкія дзеянні, але спаведнік заўсёды павінен заставацца верны навуцы касцёла. Да, то есть ён не сваю навуку, не жизненную навуку людзям гаворыць, только Божую навуку. Бо часамі немаральны нейкі чын, ён больш адпаведны ў адносінах людзей і да людзей, ніж той маральны, які святар павінен сказаць. Так, ось Александр, як мараліст гэта гаворыць. Да. Бо часамі прыбіць кагосьці лягчэй, ніж прабачыць. Але я думаю, што там спаведнік не скажуць кагосьці прыбіць. Але у гэтым ключу думаючы сапраўды... Можа сказаць, што ты мучаешся, развядзіся. Так, напрыклад.
Напрыклад, развядзіся, найдзі сабе другога. Так. І можа па-чалавечы гэта ў пэўным сэнсе можа было б выйсцем. Вось. Але святар застаецца распарадчыкам Божых таямніцаў. Так? Святар павінен заўсёды ў канфесіянале заставацца верны навуцы касцёла. Да? То ёсць такі таксама анекдот. Не гледзячы на свае чалавечым меркаванні. Так, конечно, не гледзячы на бо ён можа мець сваю уласную некую думку і стаўленне, але не гледзячы на тое, што мае сваю уласную думку і стаўленне, павінен заўсёды выказваць стаўленне і думку касцёла. Конечно. Гэта самае галоўнае, што святар не выступае ў сакрамэнце споведзі ад свайго імя. Да? То есть ён таксама можа ў пэўным сэнсе ў кодекс гаворыць слова як суддзя і лекар. Да? Таксама як, напрыклад, суддзя ў дзяржаўнай сістэме. Ён можа нават разумее часамі, што вот чыста па-чалавечы можа было б трэба інакш вырашыць справу, але ёсць закон. У судзе ёсць дзяржаўны закон, таксама у лекараў свае прадпісанні. Ось трэба так і так паступіць у канкрэтнай сітуацыі, інакш ён паступіць не можа. Наконт таго, што успомніўся мне адзін анекдот, можа анекдот, можа гісторыя, наконт таго, што святар не дачуў, грэх адпусціў. Сталася так, што з бацька з сынам пашлі недзе там ноччу, у соседа коня ўкралі недзе там, і прывялі дамоў. Што нядзеля трэба пайці паспавядацца. Бацька пашоў, сказаў святару, што коня ўкраў, то святар, пакуль не аддасі коня, грэх не адпушчу, няма такой магчымасці. Добра, бацька, што адышоў без удзялення адпушчэння грахоў. Глядзіць, сын праз 5 хвілін пайшоў, нармальна, ўсё, перажыгнаўся. Як ты, удалося? Я падлавіў момант, калі арган будзе громко гучаць, і коня ўпіхнуў, ўсё пашло. Вось. Всякае бывае. Правда, і бачыш часамі, людзі па-рознаму. Пра пенітэнта мы яшчэ будзем казаць. Да? То есть, чалавек такая натура, што, понятно, сазнавацца ў грахах, асабліва казаць аб нейкіх рэчах непрыемных, яно непрыемна. Да? Але разам з тым, то есть, што я хочу сказаць, не галоўнае, каб сказаць што-небудзь, каб святар не зразумеў. Бо святар толькі суддзя і лекар. І распарадчык сакраменту чалавек спавядаецца перад Богам. Бога, напэўна, не абмаеш. Бог ведае, як ты зрашыў супраць 6-й запаведзі, супраць 1-й і 2-й, 8-й. І ўсё гэта ведае. Толькі тут гаворка ідзе, каб сам чалавек, асазнаючы свой грэх, называючы яго па імені, можа, як бы цяжка гэта не было, як бы сорамна не было, каб ён зразумеў, што ён рабіў. Не так, каб святара напугаць, ці каб асабліва, калі ён знаёмы, і так далей. Просто такія справы ёсць, якія ёсць. Да? І наступнае прадпісанне зноў гаворыць, што задаючы пытанні, святар павінен рабіць гэта з разважлівасцю і дыскрэцыяй, беручы пад увагу стан і ўзрост пенітэнта і устрымлівацца ад пытанням аб, напрыклад, імені саўдзельніку граху. Да? Гэта вроде нібыта зразумела, і, скажем так, у курыю ніколі не прыходзілі скаргі, што святар пытаўся там імя саўдзельнікаў граху. Бо для адпушчэння грахоў гэта не трэба. Не патрэбна. Абсалютна не патрэбна. Дзе з кім, калі грахшу. Да? І пасля, калі спаведнік не сумняваецца у тым, што чалавек вызнаў усе свае грахі, што больш нічога няма, ён павінен удзеліць адпушчэння грахоў. Чаму гэта прадпісанне таксама я сёння цытую? Бо часта бывае якая сітуацыя. Чалавек прыходзіць, можа, першы раз да споведзі, да? І называе 2 грахі, да? Не еў, за ўсё жыццё. За ўсё жыццё, да? У пятніцу мяса еў, і ў касцёл не хадзіў часцей за ўсё, да? Усё больш грахоў не памяць, больш нічого дрэнна не зрабіў. У гэты момант я кажу, альбо святы, альбо дурны. Я так не кажу. Бо дурны не адказны за свае чыны, а святы, ужо у небе. Ужо ў небе, да. Поэтому тут, напэўна, калі чалавек перш можа стрэс чалавека, усякае можа быць. А можа проста чалавек не падрыхтаваны да споведзі, і, напэўна, нельга спускаць на тармазах такія рэчы. Але падчас споведзі няма магчымасці і часу прыгатаўліваць гэтага чалавека ў споведзі? Падчас, напэўна, не. Тады, калі такія сітуацыі здараюцца, я запрашаю, напрыклад, у закрысту пасля святой мшы, бо, можа так, з боку распарадчыка лягчэй за ўсё, ідзі падгатоўся, не дуры мне галавы. Але гаворка ідзе зноў-такі аб збаўленні чалавека, як бы там ні было. Можа, яму то многа каштавала, можа, яго не навучылі. Можа, прыйшоў на катэхезу, а там святару не хацелася, і он так нешта расказаў, і ўсякае магло быць. Некалькі разоў у мяне таксама ў практыцы здаралася у размове з людзьмі, што пасля некай споведзі людзі ўвогуле пераставалі хадзіць да споведзі.
Вось, таму што распарадчык нейкім чынам патрактаваў іх вельмі сурова, альбо ўвогуле незразумела, альбо вельмі так эмацыйна. Ну, кажу зноў такі, на жаль, розныя сітуацыі здараюцца. І тут яшчэ раз паўторюсь праблему тым, што я не змагу паразмаўляць з распарадчыкам. Калі нават до мяне прыйдзе нехта пажаліцца, ці нават да пробашча, на вікарыя нехта прыйдзе пажаліцца, ну пробаш не можа з вікарыем паразмаўляць на тэму сакраменту споведзі. Што ты рабіў, як ты рабіў, што адказаў, навошта? Далей, навошта, ніколі не ведаем. І, на жаль, ведаючы жыццё, далёка не ўсё так блага, як расказваюць людзі. Бо ўсё ж такі святар спавядаючы, конечно, всякае бывае. Вось, святар мае свядомасць, што ён робіць. З людзьмі бывае вельмі па-рознаму. У меня, я думаю, цяпер не здраджу таемніцу споведзі, бо нават не ў Беларусі было, ўжо добрых пару гадоў таму назад жанчына папрасіла, паспавядаць сваю дачку. Вось, кажа, бо святар абразіў, яна некалі спавядалася, вось святар абразіў, і вот цяпер ужо некалькі гадоў не спавядалася. Вось, вы такі добры, пабожны, паспавядаеце. Добра. Няхай прыходзіць. Прыходзіць дзяўчына, гаворыць там, відаць, што падрыхтавалася, гаворыць грахі, ўсё. Але я, не бачу гэтага, што і святар, звычайна такіх рэчах гаворыцца, чаму доўга не была, то есть, і калі ў цябе у сэрцы... То ёсць жаль нейкі да святара, не выказаны. Бачу, што нічога няма такога. Я слухаю, потом запытаю, слухайце, чого так доўга не былі ў споведзі? Там некалькі гадоў было. Яна расказвае гісторыю. Ведаеце, я са сваёй мясцовасці паехала ў горад, пазнаёмілася з хлопцам, мы з ім пачалі разам жыць, вяртаючыся на выхадныя да мамы, я ж не магла сказаць, што я з хлопцам. Поэтому придумала, што святар мяне пакрыўдзіў, таму не хожу да споведзі. Вось. Это была рэальная гісторыя, да, то есть людзі могуць, прыдумаць розныя рэчы, сапраўды, і гэта здараецца, на жаль, здараецца, вось. І таму, калі я кажу, такой сітуацыі, калі я могу святара спытаць, заўсёды з вельмі вялікай, сапраўды з вельмі вялікай такой, троскай, клопатам касцёлу таксама глядзіць на эту справу. І таму ёсць наступнае прадпісанне, можа, я ўжо некалі ўспамінаў, што адзіная сітуацыя, калі спачатку чалавек павінен направіць крыўду, а пасля атрымаць адпушчэнне грахоў, то такая, калі пенітэнт, чалавек, склаў касцёльнай уладзе лжывае сведчанне супраць спаведніка, што той намаўляў яго да граху супраць шостай запаведзі. Калі, напрыклад, нейкая жанчына пашла ў куры, паскардзілася на такога-то спаведніка, што ён менавіта накланяў яе да граху супраць шостай запаведзі, і гэта фальшывае сведчанне. Яна пасля за тым ідзе да споведзі, то ксёндз не можа сказаць, я адпускаю грахі, толькі ідзі заўтра адкліч сведчанне. Не. Спачатку ідзі адкліч сваё сведчанне, пасля ўдзелю адпушчэння грахоў. Вось адзіная сітуацыя, калі касцёл менавіта такім чынам бароніць спаведнікоў. Таму што, яшчэ раз паўтаруся, спаведнік, па сутнасці, безабаронны да абвінавачванняў. То мне вельмі важна, каб нашыя радыёслухачы гэта добра зразумелі, што калі яны прыходзяць альбо нейкім чынам звяртаюцца да ўладаў касцёла з абвінавачваннем сваіх спаведнікоў, памятайце, што святар у гэтым моманце без абароны. Ён не можа бараніцца, і таксама курень не мае права гэтую справу беспасрэдна са спаведніком нейкім чынам вырашаць. Абсолютно ніяк. Таму што тут мы даходзім до наступнай справы, як гаворыць таемніца споведзі. Таемніца споведзі з'яўляецца абсалютнай. І вось вельмі важна, што такое таемніца споведзі. То есть, што такое таемніца споведзі? Святар, перадусім, яна абавязвае, адразу скажу, таемніца, менавіта таемніца, як такая сакраментальная таемніца споведзі, абавязвае святара, распарадчыка сакраменту. То есть святар, той, які слухаў споведь, ніколі, ні пры якіх абставінах, ні нават калі пенітэнт яго папросіць, бо скажыце, што я на споведь, ніколі, ні пры якіх абставінах не можа нават, скажем, даць, зразумець, што ён нешта ведае пра канкрэтны чын ці пра гэтага чалавека. І тут вельмі важна канкрэтны чын канкрэтнага чалавека. Гэта, зараз буду казаць пра гэта, бо пасрэдна непасрэдная здрада таемніцы споведзі, здрады зараз дойдзем. То есть таемніца споведзі абавязвае святара. То есть я як святар... Пад карай?
под карай экскоммунікі ля сентэнцыі. Это адна з, прычым зарезервіравана на апостольскай сталіцы. Гэта вельмі паважная справа. Да, то есть, калі святар здраджвае таямніцу споведзі, ён аўтаматычна пападае ў пакаранне, экскоммуніка ля сентэнцыі, яму забараняецца імшы цэлебраваць, забараняецца ўсе акты ўлады пасвячэння, акты ўлады кіравання, пакуль эта справа не будзе вырашана. Гэта вельмі сур'ёзна. Сапраўды, таму і касцёл як бы і пакараннем гэты чын абараняе, вось, але і з другога боку таксама памятаем аб том, што святар ніколі не можа сказаць, што ён чуў на споведзі. І людзі часта пытаюцца, а ці я магу сказаць, да, што мне ксёндз сказаў. Скажем, гэта не рэкамендуецца, ўсё ж такі справа прыватная споведь, але калі хочаш, ніхто забараніць не можа. Часамі ў споведзі яшчэ могуць удзельнічаць перакладчыкі альбо нейкія іншыя асобы, якія часамі волей-неволей падслухалі. Бо бывае так, што чалавек можа не да канца добра чуе, здаецца, што ўсе навокал таксама не чуюць, і споведь папросту крычыць свае грахі, так вызнаюць у канфесіянал, што паўкасцёла чуе. Конечно, тут на месцы святара трэба сцішыць яго трошкі, але калі не ўдаецца, калі мы нейкім выпадковым чынам стаялі побач ці нейкім іншым чынам пачулі грахі іншага чалавека, нас таксама забавязвае таямніца, але не ў тым значэнні, не такая сакраментальная, як святара. То есть я не павінен пра гэта нікому казаць, калі скажу, але разумею, але таксама як цяжкі грэх, як цяжкі грэх, але тут няма пакарання. Да, калі, напрыклад, я другі раз да споведзі, калі я там языком растрапаў то, што выпадкова паслухаў, да, там бабулька спавядалася з таго, да, гэта будзе цяжкі грэх, я павінен з яго паспавядацца, але гэта не будзе злачынства. А калі гэта ведае чалавек, які быў падчас споведзі як перакладчык, напрыклад, была такая сітуацыя, калі прыходзіў перакладчык з мігова, глуханемога, і ён перакладаў. Яго таксама абавязвае таямніца, толькі не сакраментальная. Да, таксама толькі пад цяжарам цяжкага граху. Так. Бо таямніца споведзі пад цяжарам менавіта пакарання касцёльнага, да, абавязвае святароў. Інтэрдык не накладаецца. Не, на свецкіх не. Разумею. Ёсць, будзе пра пакаранне казаць, іншая справа, напрыклад, ёсць чалавек можа спецыяльна падслухоўваць, падкладваць жучкі ў канфесіянал, там запісваць, тады ўжо, але тут ужо не аўтаматычнае пакаранне, тут ужо павінен быць працэс пакаральны, і тут ужо у гэтай сітуацыі кангрэгацыя веравучэння, то есть это ўсё Ватыкан разглядае такія справы, тут ужо кангрэгацыя накладае адпаведнае пакаранне, оно можа быць розным. А тут здрава таямніца споведзі менавіта аўтаматычнае пакаранне, то есть без суда і следствия для святара. Калі святар непасрэдным чынам здрадзіў таямніцу споведзі, ён падлягае экскамуніцыі ля сентэнцыі, то есть экскамуніцыі, груба кажучы, аўтаматычнай з моцы самога права. Вось і яму, конечно, забараняецца поўнасцю ажыццяўляць усякую святарскую ладу. І вось цяпер, што значыць беспасрэдна і пасрэдна? Так. І беспасрэдна здрада таямніцы споведзі, калі я кажу, напрыклад, што ў меня спавядаўся Іваноў, і Іванов сказаў, што ён зрабіў то-то, то-то і то-то. Вось гэта не пасрэдна. Я кажу, хто і што зрабіў. Можа быць пасрэдная здрада таямніцы споведзі. То есть я не сказаў, што это Іванов, але ўсе зразумелі, што это Іванов. Гэта асабліва можа актуальна ў маленькіх мясцовасцях, дзе людзі ведаюць адно аднаго. Да? Калі, напрыклад, па ўсёй вёсцы здарылася нейкая сітуацыя надзвычайная, нехта пашоў паспавядаўся, а ксёндз потом самому про это гаворыць. Кульгавы прыйшоў і сказаў. Так, кульгавы. А ўсе ведаюць, што вёсцы кульгавы. Так. Альбо нейкая мянушка, альбо наогул нейкая сітуацыя, але, напрыклад, усе людзі бачылі, што на імшы было 10 чалавек, адзін сёння хадзіў спавядаўся, ці адна бабулька пашла паспавядалася, а ксёндз на казанні говорить, вот спавядалася мне сёння адна і сказала то-то, то-то і то-то. Да, то есть, нібы ён не сказаў, хто. А людзі вельмі лёгка зразумелі, хто. Альбо нават калі две спавядалася, ён сказаў, што адна з іх, людзі хутка вылічаць, якая з іх адна. Так. Вось. Это ўжо будзе пасрэдная здрада таямніцы споведзі. І сёння, бо ёсць такі ў 2010 годзе выйшла астатняя версія такога моту пропріо папа Бенедикта XVI Sacramentorum Sanctitatis Tutela, аброна святасці сакраментаў. Вось, згодна з гэтым дакументам, нават пасрэдную здраду таямніцы споведзі, гэта злачынства, якое разглядае кангрэгацыя веравучэння. То есть это ўсё справы вельмі паважныя.
Здрада таямніцы споведзі ва ўсе часы ў касцёле была справа вельмі паважная. Напэўна, і можа быць такой справай, якая сапраўды той, якой касцёл вельмі моцна бароніць, якая з'яўляецца таксама скарбам касцёла. Да, то есть, на жаль, сёння здараюцца розныя сітуацыі. Вот некалькі дзён назад чытаў, да, там у Аўстраліі нейкі выпадак быў, што святара судзілі за тое, што не здрадзіў таямніцу споведзі. Ну і вось я хацеў бы запытацца адносне гэтай таксама захавання таямніцы споведзі, адносне права, адносне закона, скажам, дзяржаўнага. Ну тут ужо у чалавека ёсць сумленне, то я думаю, ксёндз мараліст больш скажа, чым я. Вось. Ну, так, але я пытаюся ў такім выпадку, ці можа закон дзяржаўны патрабаваць ад святара здрады таямніцы споведзі? Ну, конечно, не можа, але можа патрабаваць. То есть, што я маю на ўвазе? З пункту гледжання маральнага, конечно, не. Ну, зразумела. Вось. Ну, але заканадаўцы могуць розныя законы напісаць у дзяржавах, вось, і мы на гэта не маем уплыву. Вось, напэўна, гэты закон будзе супраць закону касцёльнага. Напэўна, святар будзе стаяць перад выбарам. Вось, ну, ёсць гісторыі такія выпадкі, нават я не памуцэна ўзяць, а іншых. Ёсць выпадкі, калі сапраўды за захаванне таямніцы споведзі святары пралівалі сваю кроў. Аддавалі жыццё. Такое таксама было. Ну, бо, на жаль, у розных грамадствах мы жывём, і рознае права ў гэтым грамадстве можа быць. Вось. Датычы касцёльнага права, можа, калі-небудзь будзем размаўляць пра працэсы касцёльныя, да? Там проста ў касцёльным працэсуальным праве сказана, што святары, якія слухалі споведзі абвінавачваемага, ён нават з'яўляецца не то, што не можа, ён з'яўляецца няздольным для таго, каб сведчыць супраць гэтага чалавека. То есть проста права яго робіць няздольным. Не тое, што можа, не можа, варта, сапраўдны, але яго не кранальным. Яго проста не кранальным, ён не здольны. Як уже сёння сказалі, альбо святы, альбо дурны, ну, можа, не зусім такое слово. То есть яго ставіць менавіта на ўзровень, перапрашаю, чалавек, які не здольны карыстацца розумам. Таксама ён не здольны сведчыць супраць іншага чалавека у тым сэнсе, што ён тая інфармацыя, якую ён ведае, яе ніякім выпадак не можна выкарыстаць. Ні ў якой сітуацыі абсалютна. І ў касцёльным судзе таксама, да? Таму што, ну, напэўна, касцёльным суддзе святары многа маглі прадказаць касцёльным суддзям. А вось, асабліва ў справе несапраўднасці сужэнства, але ў святара проста закрыты рот. Абсалютна ён нічога не можа зрабіць. Вось таму вось аб гэтай рэчы таксама трэба памятаць. І наступнае прадпісанне гаворыць, што спаведніку катэгарычна забараняецца карыстацца атрыманымі на споведзі ведамі, паносячы гэтым шкоду пенітэнту, нават калі поўнасцю адсутнічае небяспека таго, што яны адкрыюцца. Альбо той, хто мае ўладу, не можа ніколі карыстацца ў знешнім кіраванні інфармацыі аб грахах, атрыманай падчас споведзі, у якім не было часу. Да, то есть, і далей прадпісанне... То значит, не можа выкарыстоўваць інфармацыю, атрыманую ў споведзі, ніякім чынам і ніяк, нават тады, калі на гонках выйграе. Неважно, ніякім чынам, абсалютна ніякім чынам, абсалютна ніяк. Да? Таму наступнае прадпісанне гаворыць пра розныя групы Божага народа, хто ў каго не можа спавядацца. Да? Конечно, в небяспецы смерць, яшчэ раз паўторюсь, можна ўсё. Але магістр навіцыятаў, это перад уступленнем у закон. Да? Семінарысты у рэктара семінарыі. Да? Святары у свайго біскупа. Да? Вікары ў пробашча. То есть споведь будзе сапраўднай. Понятно, что калі я пойду до біскупа спавядацца, калі біскуп захоча мяне выспавядаць, сумняваюся ў гэтым, але яна будзе сапраўдная. Не то, што не сапраўднае. І прабачэнне грахоў таксама важна. Будзе сапраўднае. Але для таго, каб таго самага біскупа абараніць ад такой сітуацыі незручнай, калі ён можа нешта даведацца ад мяне ў споведзі і не можа выкарыстаць. І не можа гэта пасля выкарыстаць. Ці пакараць. Вось, і гэта таму зноў-такі права бароніць, што не павінны, гаворыць не то, што нельга, гаворыць не павінны. То есть трошкі такая іншая форма забароны. То есть это не забарона, вось, ну, але не павінна. Таксама клерыкі... Рэкамендацыя, якая негатыўна ставіцца. Так. Сама клерыкі семінарыі не павінны спавядацца ў рэктара. Ёсць духоўныя айцы. Вось, і духоўныя айцы, якія не маюць ніякага голасу, таксама ў тых паседжаннях семінарыйнай улады, якая вырашае лёс клерыка.
Да? Ну, не могуць, просто не могуць. У іх завязаны рот, таму што чалавек яго спавядаюць. Вось. І таксама вікарыю пробашча. Ну, ёсць таксама сітуацыя, калі, напрыклад, закрыстыян пробашча не можа спавядацца, бо спавядаецца ў пробашча, што там падкрадае стацыя. Да? Ну, і што пробашчу рабіць? Даверу чалавека няма, выгнаць не можа, але выкарыстаць таксама эту інфармацыю не можа. І што цяпер? Ну вось, нашы тут така супрацоўнікі пытаюцца, ці яны таксама ў нас не могуць спавядацца. У ксяндза канкрэтна ў дырэктара не, але ў ксяндза Дмітрыя можаце. Якраз з супрацоўнікамі, Вось. Лепш знайсці іншых святароў. Сапраўды, лепш знайсці іншых. З тым, з кімі працуем, лепш у іх не спавядацца. Это такое агульнае правіла. Вось, нават не толькі падначальны у начальнікаў, таксама начальнікі у падначальных не выпадала. Зноў-такі забароны няма. То значыць, пробаш не можа спавядацца ў вікарыя? Ну, лепей не. Понятно, зноў-такі будзе сапраўдная споведь. Бо баюся, што вікары тады такую пакуту дасць. Вось, і такое, і таксама, вось, і біскуп мне таксама не хачу. Хіба што небяспека смерці. Хіба што небяспека смерці, зусім іншая справа. Ты паўжартамі, але сапраўды, то есть ёсць у касцёле вельмі добрая практыка, што добра мець кожнаму свайго спаведніка. Можа, это цяжка выбраць у нас, можа, там гэта справа нелёгкая. Вось, напэўна, то спаведнік быў быць такім чалавекам, калі ён сталы, калі ён цябе ведае, ён ведае твоё ўнутранае жыццё, ён ведае, чым ты жывеш, можа, ведае твае грахі, там, якія паўтараюцца, слабасці, залежнасці, то есть ведае цябе знутры. І тады яму намнога лягчэй, скажем так, і спавядаючы цябе пастаянна, праводзячы духоўныя размовы, як бы ісці менавіта ў гэтым кірунку. Вось, таму гэтая справа сапраўды даволі важная. Дзякую шчыра, ксёндз Дмітрый. Я хацеў бы яшчэ запытаць, бо думаю, што гэта таксама цікавіць нашых радыёслухачоў шматлікіх, у якім моманце святар можа не адпусціць грахоў. То значыць, калі чалавек прыступае да споведзі, калі чалавек вызнае свае грахі, і тут у нейкім моманце святар кажа: не, грахоў не прабачаю. Зноў-такі. Бо ёсць такія сітуацыі. Опять же, трэба разумець то, што святар такі благі, што ён грахоў не прабачае, што яму не хочацца, альбо пенітэнт не спадабаўся. Толькі, напэўна, ёсць некаторыя умовы, ёсць некаторыя сітуацыі, якія робяць адпушчэнне грахоў немагчымымі. І вось часцей за ўсё якая сітуацыя здараецца? Часцей за ўсё гэта, на жаль, сітуацыя, калі ў чалавека адсутнічае жаль за грахі, вось, альбо жаданне выправіцца. Адны з умоў, 5 умоў добрай споведзі, мы наступны раз будзем казаць. Альбо жыве, альбо сталы грэх. Альбо сталы грэх, так. Это ўжо сувязь пасля разводу, так, напрыклад, жаніўся другі раз. Я думаю, такіх працэнтаў 90. Бо папросту людзі вельмі часта не разумеюць таго, што чалавек, які, скажем, меў сужанства, меў венчанне, то значит шлюб, і развёўся з тым чалавекам, з якім меў шлюб, і звязаўся з другім чалавекам, афіцыйна звязаўся. Вось у гэтым моманце касцёл гаворыць, што святар не мае магчымасці, не той, што не хоча, не мае магчымасці прабачыць яму гэты грэх. Вось, таму гэты чалавек папросту не можа, будучы ў такім стане, нават прыступаць. Ён жыве ў стану граху пастаянна, у стане сталага граху. Так, мы гаворым цяжка, тут касцёльны суд, трэба разглядаць сапраўднасць і сапраўднасць. Гэта працэсы нелёгкія, вельмі нелёгкія. Вось, але на сённяшні дзень такой сітуацыі, што вы гаворыце, сітуацыя даволі ясная. Да? То есть быў шлюб разрываўся, вось, і людзі жывуць з некім іншым. Да? То есть, калі жывеш не сваім мужам, не сваёй жонкай, ты знаходзішся ў стане граху. Вось, хочаш змяніць, не хочаш, то ўжо іншая справа. Вось, але на сённяшні дзень так выглядае, таму, на жаль, цяпер чалавек да святой камуніі прыступаць не можа. Тут яшчэ людзі ў сувязі з гэтым даволі часта не ведаюць, адкуль это бярэцца такое разуменне, што калі яны проста развяліся, ні з кім не жывуць, то яны таксама не могуць прыступіць да споведзі. Чаму? Гэта неправда. Это неправда. Так, але некалькі сітуацый астатнімі месяцамі здаралася, што ось, да, мы там развяліся, но не жывём з мужам. Я кажу, а у вас то ёсць? Не, нема, я вот сама з дзецьмі жыву. Можа, тады нема ў гэтым... Ёсць магчымасць казаць пра сепарацыю. Так. Мы ўжо пра это трошкі казалі, калі казалі пра сужэнства. То есть касцёл дапускае такія сітуацыі, калі сумеснае жыццё становіцца немагчымым з розных прычын. Можа, пагражае жыццю, здароўю, всякае бывае, і п'юць, і б'юць. На жаль, это справы вельмі цяжкія, вельмі такія далікатныя. Але калі
вырашылі муж і жонка развесціся, пажыць асобна, як бы, ну, конечно, это ненармальная сітуацыя, вось, але калі яны ні з кім не сышліся, да, то есть у граху супраць шостай запаведзі не жывуць сталым, да. бо тут і трэба Так, мець на так, ўвазе так, грэх, які можа быць, і сталае жыццё. сувязь, да. Тады яны могуць прыступаць да сакраменту споведзі, таксама да святой камуніі. Але таксама, каб з гэтага не рабіць такое, што, ну, ж пару гадоў назад таксама была сітуацыя, што, ну, вот нам так нельзя да споведзі, поэтому будзем кожны дзень сустракацца, але, скажем так, начаваць у іншых. Ну, гэта ўжо такая справа, такая гульня з панам Богам, вось, на мяжы грэх, не грэх. Понятно, што грэх. Понятно, што тым больш, калі людзі маюць такую інтэнцыю, хочуць трошки так падмануць пана Бога і касцёл, то есть афіцыйна мы... Пану Богу свечку, а д'яблу агарок. Так. Афіцыйна мы жывём там у розных кватэрах, ну, але кожны дзень там некалькі гадзін праводзім разам і, скажем так, сужэнцкія рэчы робім. Вось, а пасля ўжо... А начуем афіцыйна ў розных... Ну, вось. Поэтому всякое. І чалавек сёння, ну, на жаль, розныя рэчы выдумывае, як бы это трошки абысці касцёл, абысці фарысейскі такі падыход. Так, трошки фарысейскі падыход, это, конечно, але, зноў-такі, ну, не хочется никого обвинувачивать, ну, в этом, ну, але просто варто помнить, что при цэлебрацыі сакраменту споведзі, вот, калі мы сёння говорим про спарадчыка, і можа сёння хіба заканчиваем тут менавіта з гэтага пункту гледжання, вось, варта памятаць такую рэч. Напэўна, падмануць распарадчыка можна і даволі лёгка. Вось, бо святар, які сядзіць у канфесіянале, ён не для таго там сядзіць, каб мы яго падманавалі. Ён сядзіць для таго, каб у імя Божие адпускаць грахі. Гэта перш за ўсё заданне святара. Як лекар, як суддзя, ось, але чалавек павінен у сваіх грахах шкадаваць, павінен іх назваць па імені, да, то есть ён павінен сапраўды, ну, ведаць, што ён дрэннага зрабіў, і ведаць, чаго ён прыйшоў да споведзі. Не прыйшоў для галачкі, бо свята трэба прыйсці. Так ён сапраўды хоча навярнуцца. Сапраўды хоча, каб Божая ласка дапамагала яму змагацца, ну, з тымі грахамі, з тымі слабасцямі, якія ёсць у яго жыцці. І калі чалавек не ведае, для чаго ён прыйшоў, навошта ён прыйшоў і так далей, святар у гэтым моманце мае магчымасць таксама сказаць: даражэнькі, няма магчымасці прабачыць. Так. І тут зноў-такі не трэба святара вінавачыць, што ён такі благі. Да. Ну, так ёсць. Чалавек пакуль што не мае магчымасці гэтай, да. Поэтому вось так. І ёсць магчымасць тогда ў гэтым моманце святару сказаць ці павучыць, што, слухай, давай паразмаўляем поза споведдю, і тады вырашым, ці яшчэ раз споведь будзе, ці не. Часцей за ўсё, калі з чалавекам, вось, яму спакой, не крычачы, конечно, не выганяючы яго, а ідзі туды-сюды, нічога не ведаеш, не разумееш, спакойна паразмаўляючы, жыццё паказвае, чалавек разумее. Бо сёння людзі сапраўды, яны Бога шукаючы, яны, можа, нешта прачытаючы там у інтэрнэце недзе, можа, сваімі сіламі часта не атрымліваючы святароў тое, што павінны святары даваць, самі нешта пачытаючы, самі нешта, можа, не дачытаючы, не зразумеючы, прыходзяць, і тут было памылка, калі б мы сказали: ты не готов, ідзі вон. Это не работа. Да? Ну, то есть, напэўна, калі чалавек прыйшоў, калі Бог яго прывёў, все-таки веру, што Божая ласка чалавека вядзе, вось, то, напэўна, з гэтым трэба нешта рабіць. Дзякую шчыра. І цяпер, узгадаючы тое, што мы ўсё казалі, хацеў бы запытацца, ну, вядома, а калі вось складаныя сітуацыі, праблематычныя сітуацыі падчас споведзі здараюцца ў людзей, куды ім звяртацца, дзе шукаць дапамогі, асабліва памятаючы пра тое, што святар не мае магчымасці бараніцца ў гэтым моманце. Вось тут калі звяртацца і калі ёсць сапраўды сітуацыя, ну, нейкая непрыемная, незвычайная, ну, всякае можа быць. Вось, напэўна, ну, скажем, права касцёла такое, што звяртацца да настаяцеля гэтага чалавека, да? Калі это быў вікарый, напэўна, варта пагаварыць з пробашчам, так? Што была такая сітуацыя, памятаючы зноў-такі о тым, што пробаш не можа вікарый. То есть, па сутнасці, пробаш будзе базавацца толькі на маіх сведчаннях. Поэтому, напэўна, не павінны быць праўдзівыя. Да? Таксама, калі это была справа пробаша, напэўна, тады трэба ў курыю звязацца з курыяй, калі сапраўды справа была вельмі паважная. У нас практыка такая, што калі датычыцца сакраменту споведзі, то у чалавека тэлефонная размова ці мэйл, заўсёды чалавека запросім у курыю, ён зложыць сведчанне на святым пісанні, што тое, што ён гаворыць, это праўда, ну і тады, конечно, разглядаем сітуацыю. Вось, ну, бо зноў-такі таксама і курыя базуецца на сведчанні толькі гэтага чалавека. Да? Поэтому, ну,
Ну, калі у кого праблемы з курай, тады ўжо трэба ёсць нуцыятура апостальская. Ну, але не раю сапраўды туды звяртацца, сапраўды большасць спраў такіх павінны вырашацца на месцы. Гэта... Разумею. Дзякую шчыра. Дзякую шчыра за вашу вось адкрытасць, за тое, што прыходзіце. На жаль, час абмежаваны. Хацелось бы яшчэ некалькі справаў тут але ёсць магчымасць. Так, яшчэ ж наступная пятніца. Так, дзякую шчыра вам за тое, што вось прыходзіце, за тое, што падрыхтоўваеце, за тое, што гаворыце, павучаеце. Узгадаю толькі нашым радыёслухачам, што ёсць такая магчымасць, слухаючы нас, напісаць, быць можа, свае пытанні альбо прапановы таксама да нас, і мы тутай перададзім ксяндзу Дмітрыю ўсё тое, што вам было незразумела, альбо, быць можа, некія справы, якія бы хацелі агучыць, альбо, быць можа, параіцца. Дзякую шчыра вось, за тое, што разам з намі тутай былі. Похвалёны Езус Христос. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.